Арсений, якая у тебя добрая реакция. Пэўна, Ксения не хотела говорить, однако София натиснула, калі ласка. Сачавіца – гэта расліна. Дзякуй. Хлопцы сказали, няхай гэта будуць дзяўчаты. Памыліліся ў першым фразеологізме. Жывёла ў лесе. Шэры. Волк. Я нават сам не разумею, як вы разумееце адзін аднаго. Яны находзяцца на галаве. З першага разу! Пры перакладзе з адной мовы на другую можна скарыстаць шмат слоў адпаведнікаў. Напрыклад, слова «жадны». Гэта і скупы, і сквапны, і прагны, і хцівы. А вось выраз «жадны да знаний» па-беларуску будзе гучаць так. Прагны да ведаў. У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма сваімі словамі. Я, Алена Трацэнка, і мы пачынаем. Сёння правяраць на трываласць свае веды па мове і літаратуры, а таксама выпрабоўваць сваю рашучасць і вытрымку будуць школьнікі. Апладысменты! Калі ласка, шаноўная, вам слова. Мы представляем среднюю школу номер 39. Меня зовут София. Я вучуся ў 7 классе. Я вельмі люблю танцевать и маляваць, а таксама удзельнічаць в конкурсах по беларускай мове. Цудоўная София, дзякуй вам вялікі. І ваша сяброўка? Меня зовут Ксения. Я вучусь ў 7 классе. Удзельнічаю ў конкурсах по беларускай мове, а таксама вельмі люблю маляваць. Шаноўная Ксения, вы аднакласніца Софии? Да. Ну і даведаемся, ці аднакласнікі гэтыя цудоўныя хлопцы, якія сёння гуляюць разам з вами, калі ласка. Меня зовут Арсений, я вучень 7 В класса. Я вельмі люблю працаваць з дрэвам і вучыць новыя словы на беларускай мове. Арсений, па тым, як вы выдзелілі 7 В, я разумею, што вы не аднакласнік, але дзяўчатак ведаеце. Да. Ну і цудоўна, вам апладысменты. Калі ласка, ваш сябр. Меня зовут Кирилл, я вучень 7 В класса. Я люблю гулять у настольный теннис и люблю белорусскую мову. Цудоўна. І все зразумела, Кирилл і Арсеній аднакласнікі. Яны адна каманда, як і дзяўчаты Софія і Ксенія. За ходам нашай гульні назірае мовавед, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Шчыра вітаю вас, шаноўныя удзельнікі нашай чарговай гульні віктарыны сваімі словамі. Сардэчнае прывітанне і вам, дарагія нашы тэлегледачы. Гульцам зычу трапных адказаў, больш усмешак, крышачку удачы. Думайце па-свойму, кажыце, родным словам даражыце. І памятайце, у мяне ў кожнай кішэньцы ёсць балы ў пажменьцы. Той, хто эксперта здольны здзівіць, тыя балы сабе зможа ўхапіць у канцы нашай праграмы. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, а дзве лепей. У дваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адной высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. Ну, а неправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго ўмовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды перакладаюць словы, словазлучэнні з рускай мовы на беларускую. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Трэба хутка націскаць на кнопку. Першае слово для перакладу «глаза». І першымі былі дзяўчаты Софія і Ксенія. Калі ласка. Вочы. Гэта правільны адказ? Лицо. А вось тут Арсеній і Кирилл, калі ласка. Лицо – гэта твар. І гэта правільны адказ, малайцы. Ну а цяпер такое даволі складанае слово – віскі. Настаўнікі і бацькі ведаюць, віскі – гэта скроні. Локан на скроні. Цяпер вы гэта ведаеце. Наступнае слово – ушы. Арсений и Кирилл? Это вуши. Гэта правильный отказ. Малайчина, смелей говорите. Наступное слово – второй.
Дзяўчаты Софія і Ксенія, калі ласка. Другі. Малайцы, амаль што разам. Наступное слово – морковь. Арсений, якая у тебя добрая реакция? Вы хором будете отказывать? Морква. Молодцы, аплодисменты. Перакладаем дзеяслоў. Заставляць. Дзяўчаты націснулі Софія і Ксенія. Прымушаць. І хоць у мяне Ксенія пыталася, яна зразумела, што гэта правільны адказ. Наступнае слово – серый. Ізноў дзяўчаты, Ксенія, Софія. Шэры. Гэта правільны адказ. Зараз мы перакладаем словазлучэнні. Приносить пользу. Дзяўчаты націснулі і трэба адразу адказваць. Прыносіць. А вось з другім цяжкасці прыносіць карысць. Гэта правільны пераклад. Наступнае словазлучэнне. Капелькі расы. Ізноў дзяўчаты рызыкуюць. Малайцы. Калі ласка. Кропелькі. Расы. Залічылі за смеласць, за рызыку. Малайцы. Прасторны зал. Нажала? Дзяўчаты Софія і Ксенія. Пэўна, Ксенія не хацела гаварыць, аднак Софія націснула. Калі ласка. Не. Прасторная зала. Вось як трэба было правільна перакласці гэтае словазлучэнне. І апошні выраз, калі ласка, хлопцы, не спазняйцеся. 4 спектакля. Калі ласка, Арсеній і Кірыл. 4 спектаклі. Выдатны адказ, малайчына. 2 аўтамабілі, 3 браты, 4 спектаклі. Малайцы. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем. І на гэты момант лік у гульні 50-40. Першы этап пройдзены паспяхова, а цяпер паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць 2 сапернікі, якія прадстаўляюць розныя каманды. Але спачатку пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. Ад дзяўчат, хто смелы? Руку працягнула Ксенія, значыць яна. Хто з Ксеніяй? Арсеній. Праходзьце, калі ласка, а мы вас падтрымаем. Арсеній і Ксенія. Якое сугуччае імёнаў? Першае слово для вас. Залатоўка. Устарэлае слово. Што гэта? Хвароба, стрэльба, манета ці насякомая? Манета. Першая была Ксенія. І зараз мы паслухаем правільны адказ ці не. Малайчына Ксенія, аплодысменты. Гэта манета у 15 копеек. Другое слово таксама устарэлае. Слово множнага ліку. Ловы. Гэта мэбля, паляванне, вадаём ці рогі. А вось тут, Арсеній, ваш варыянт, калі ласка. Ловы гэта паляванне. І гэта правільны адказ, малайчына. Паляванне без агнястрэльнай і халоднай зброі. Наступнае слово – слово батлейка. Што гэта? Аптэка, тэатр, крама ці школа? Ксюша першая. Батлейка гэта тэатр. Беспамылкова, Ксенія, малайчына. Арсеній, трымай, калі ласка, вуха востра і руку на пагатове. Сачавіца. Што гэта? Расліна, танец, бярозавік альбо печыва. Арсеній, добра. Сачавіца гэта расліна. Адкуль гэтыя семікласнікі ўсё ведаюць? Малайцы! Гэта сапраўды расліна. Па-руску
чечевица, по-беларуску сачавица. Ну что я вам скажу, Арсений и Ксения? Цудоўная гульня, гэтыя апладысменты вам. Проходьте, калі ласка. Кирилл, София, вы уже разумеете, что трэба рабіць, складанасці ніякай нема, націскай на званочак сабе і давай правільны адказ. Правильно? Першае слово для вас. Слово куфар. Гэта памяшканне, гэта скрынка, зброя альбо адзенне. І першы быў Кирилл. Калі ласка. Куфар гэта адзенне. Кирилл, ну, нейкае дачыненне да адзення куфар мае, таму што у куфары трымаюць якраз тое самае адзенне. Куфар гэта скрынка. Цяпер вы гэта ведаеце, апладысменты. Вялікая скрынка з векам і замком для захоўвання тканіны, адзёжы і каштоўнасцей. Наступнае слово. Увага, увага. Гута. Гэта лесапілка, мылаварня, пякарня ці шклозавод. Софія, калі ласка. Гута – гэта пякарня. У гуце, бачыш, хлеб не пякуць. У гуце вырабляюць шкло. Гэта ранейшы шклозавод. Запомніце, калі ласка. Наступнае слово. Мніх. Устарэлае слово. Млын, вораг, вобраз альбо монах. Кирилл, все по чарзе, як і мае быць, калі ласка. Я думаю, што мніх гэта монах. І апошняе слово ў гэтым конкурсе. Асадка. Лінейка, крэйда, ручка, сшытак. Не парушылі мы традыцыю. Всё. То адзін, то другі. Калі ласка, Софія. Асадка – гэта лінейка. Памылачка была, асадка – гэта ручка. Запомніце, калі ласка, гэтыя апладысменты вам. Праходзьце, калі ласка. Настаў час паслухаць нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, пачалі гульню добра, у цудоўным настроі і атрымалі свае першыя балы. Спачатку вам трэба было перакладаць словы і словазлучэнні з рускай мовы на беларускую. І вы справіліся зусім годна. Ну, не ведалі толькі прынасіць пользу, гэта прыносіць карысць, што ў жыцці вам вельмі прыгадзіцца. А вось у другім туры вас чакала сапраўднае выпрабаванне. Хітрыя словы. На то яны і хітрыя, што з імі справіцца не так лёгка. Ну, магчыма, не ведалі толькі некаторыя. Цяпер будзеце ведаць, і што такое куфар, і што ў гуце вырабляюць, і што рабілі асадкамі. Зычу поспеху ў наступных конкурсах. На рахунку каманды Софія і Ксенія 70 балаў. Арсеній і Кирилл таксама 70 балаў. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа нам наступны конкурс. Увага, умовы. Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 10 балаў за адзін фразеалагізм. Для вас зараз з'явяцца два канверты на выбар. У кожным з канвертаў фразеалагізмы і іх значэнні пераблыталіся. Ваша задача правільна іх супаставіць. Выразы будуць з'яўляцца па чарзе, а вось значэнні з'явяцца ўсе разам. Адно і тое ж тлумачэнне можна выкарыстоўваць і двойчы, але ў такім выпадку балаў за правільны адказ будзе толькі 5. Скажите мне, калі ласка, дзяўчаты і хлопцы, хто будзе выбіраць канверт? Дзяўчаты? Хлопцы сказалі. Дзякуй. Хлопцы сказалі, няхай гэта будуць дзяўчаты. Ну што ж, два канверты на выбар для дзяўчат. Які бераце? Дамаўляйцеся. Давай першы. Які? Першы. Дзяўчаты, зараз мы убачым усе тлумачэнні фразеалагічных выразаў. Запэўніць, прыгразіць, перамагчы і вырасці. А вось цяпер першы фразеалагізм. Даць перуноў.
Што ён абазначае? Перамагчы или прыгрозіць? Пригрозить. Перемагчи это. Прыгрозіць. Пригрозить. Прыгрозіць. Дзяўчаты думалі і ўрэшце прапануюць варыянт. Даць перуноў, на вашу думку, Это пригрозить. мы прымаем гэты адказ. Пакуль мы не будзем ведаць, правільны ён ці не, я прашу другі фразеалагізм. Заткнуць за пояс. Я думаю, что это запэўніць. Запэўніць. Так, Ксюша, што думае таксама? Таксама запэўніць. Згодна? Так што мне ўжо прымаць адказ ваш? Заткнуць за пояс, гэта запэўніць? Да. Да. Прымаецца, добра, спрачацца не буду. Наступны фразеалагізм. Стаць на ногі. Перемагчи. Або вырасти. Мне кажется, вырасти. Ну, давай вырасці тогда. Неяк неўпэўнена прынялі і гэты варыянт. І апошні фразеалагічны выраз. Даць слова. А мы неправильно. Правильно. Што вы там заусміхаліся? Даць слова. Што абазначае гэты выраз? Это запэўніць. Да, запэўніць. Запэўніць. І гэты варыянт я прыняла. А давайте паглядзім, дзяўчаты, дзе была памылка. Даць слова, запэўніць, даць перуноў, прыгразіць, пакуль усё правільна. Заткнуць за пояс, Да. перамагчы, стаць на ногі, вырасці. Зразумелі, дзе ваша памылка. Ну, цяпер у вас ёсць гэтыя веды. Арсеній і Кірыл у чаканні свайго другога канверта. Праўда, цікава, якія тлумачэнні ў ім знаходзяцца, праўда? Які фразеалагізмы? А давайте попросім другі канверт на экран. Спаць, прыслухоўвацца, сачыць, марудзіць. Першы выраз на экран, калі ласка. Не спускаць вока. Не спускаць вока. Вашы меркаванні. Это точно не спать. Это сочить, наверное. Давай сочить. Гэта ваше каманднае рашэнне. Да. Я прымаю яго, дзякуй. Наступны выраз. Драмаць у шапку. Это спать. Да, спать, наверное. Калі ласка, ваш адказ. Это спать. Добра, прымаю такі варыянт. Наступны выраз. Давіць вуха. Якія ў цябе думкі, Арсеній? Мы помылились у першым фразеалагізме. Другі раз адно і тое ж тлумачэнне можна браць, таму калі толькі Кірыл табе дазволіць менавіта гэты варыянт даць, калі ласка, я прыму. Давай возьмем спать. Давай, хорошо. Пагадзіўся Кірыл? Да. Так, двойчы далі такі адказ. Добра. І апошні выраз. Трымаць вуха востра. Ну, гэта точно прислухоўвацца. Давай, да, прислухоўвацца. Калі ласка. Прислухоўвацца. І гэты варыянт прынялі. Глядзім на экран. Давіць вуха, спаць, трымаць вуха востра, прыслухоўвацца, не спускаць вока, сачыць, драмаць у шапку, марудзіць. Вось яна памылачка закралася адзіная, як і ў дзяўчат. Гэтыя апладысменты вам. І як вы думаеце, які лік на гэты момант у гульні? 95 на 95. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент. А з паўслова старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у чацвёртым туры нашай віктарыны. Спачатку паслухаем умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў. Зразумела, што ў гэтым конкурсе не сапернікі выходзяць на сярэдзіну студыі, а каманды. І, ну, давайте вырашым, хто зараз пойдзе, дзяўчаты ці хлопцы? Мы пойдем первые. Вы першыя. Не смела, аднак вызваліся. Дзякуй. Арсеній, Кірыл, мы вас падтрымліваем, калі ласка. Ну што ж, да стойкі выйшлі хлопцы. Так і трэба, менавіта яны першыя ў бой ідуць. Арсенію давядзецца тлумачыць слайд, а Кірылу трэба будзе адгадаць. Першы слайд для вас. Это начинается после ночи. День. Нет, Утро. По-белоруску. Ранок. Жаночего роду. Раніца. Правильно.
Хлопцы, вам зараз і для тлумачэння, і для адгадвання прыметнік, калі ласка. Человек становится таким, коли ему Дорослый. подарили подарунок. Радостний. Другое. А якого роду? Мужчинского роду. Щасливий. Да, правильно. Малайчына, Кірыл, калі дораць падарунак, зразумела, з'яўляецца шчасце, асабліва ў дзяцей, праўда? Наступны слайд. Там вельмі много маленьких домов, яны усе з дрэва Дзярэўня. по-беларуску. Вёска. Правильно. Малайчына, Кірыл, малайчына, вельмі хутка ўсё робіш. Ну, а зараз выраз вам давядзецца патлумачыць. Гэта знаходзіцца пачці ў ўсіх гарадах. Ён вельмі много гарыць. Вечны агонь. Правильно. Дзякуй, Арсеній, за тлумачэнне, дзякуй, Кірыл, за адказы. Мяняемся месцамі. Цікава, як справіцца з задачай адгадаць Арсеній. Кірыл будзе тлумачыць. Першы слайд. Гэта вялікая рака ў Беларусі. Двина. Нет. Тоже на Д. Днепр. Правильно. Хлопцы, вы ж не толькі беларускую мову, оказывается, ведаеце, але і валодаеце добрымі ведамі па геаграфіі. Дзякуй вам. Наступны слайд. Гэта тот чалавек, які цябе радзіў. Маці. А ласкава. Матуля. Мама, мамачка, матуля, усе ласкавыя словы згадалі. Малайцы, хлопцы, наступны слайд. Гэта ўжо прыметнік. Прыйдзецца патлумачыць, Кірыл. Калі мы ў чай бросаем... Сладкі. А па-беларуску? Смачны. Салодкі. Да, салодкі, правильно. Так і не зразумелі мы, што кідаем у чай, але Арсенію гэтага было дастаткова. Ну а зараз Кірыл для Арсенія патлумачыць слова злучэння. Калі ласка. Яны находзяцца на галаве. Волосы. Светлага колеру, падобныя на кветку беларускую, з якой делаюць адзенне. Лён. Якія? І льняные волосы. Да, правильно. Малайчына. Ну, дзяўчат, цяпер ёсць добры прыклад. Як гуляць, што рабіць? Адзячым хлопцаў гэтымі апладысментамі. Запрашаем, дзяўчат, і вас, калі ласка. Дзяўчаткі, ну павесяліце нас, калі ласка. Першы слайд для вас. З яе яна стаіць на дзецкай плашчатке, з яе могуць катацца дзеці. Да. Добра. Наступны слайд, калі ласка, гэта прыметнік. У гэтым месцы шмат дрэў. Лес. А прыметнік? Вясны. Да. Малайчына, выключна вельмі хутка. Наступны слайд. Калі к тебе прыходзіць хто-то, как ён называется? Ён прыходзіць к тебе... Гость. Да. Ён прыходзіць да цябе. Гэта госць, ведайце. І яшчэ адзін выраз для вас. Калі ты вельмі хочаш есці, Апетит. да. Яшчэ ёсць такая шэрая жывёла ў лесе. Волк. Да, а ўмесце разам? Волчий апетит. Да. Малайчына! Гэта было складанае заданне. Дзяўчаты, час мяняцца месцамі. Так, і цяпер у нас тлумачыць будзе Сафія, а Ксенія мусіць здагадацца. Сафія, калі ласка, тлумачце. Гэта возера, яно самае вялікае. Нарач. Да. Малайчына, наступны прыметнік тлумачым. Зімой. На вуліцы зімой. Холодно. Так. По-іншаму. Морозно. Які? Морозны. Да.
Наступны слайд. Гэта дрэва, яно вельмі доўгае, на ім іголкі, ёсць лясы, там елкі і Сосны. адна Сосна. правильно. Я просто ціхенька назірала. І ўсё цудоўна атрымалася. Малайчына Сафія, малайчына Ксенія. І апошні выраз для тлумачэння. Гэта пара года ёсць, якая ідзе пасля лета. Весна. Пасля лета. Осень. І як яе называюць? Золотая осень. Да. Дзяўчаты, мы вас віншуем. Праходзьце, калі ласка. Нам удалося і да гэтага моманту захаваць нічыю. 255 на 255. Шановныя, ну а зараз дадзім слова нашаму эксперту Святаславу Крупеньку. Шановныя гульцы, разгуляліся на поўніцу, атрымалі шмат балаў і шмат эмоцый. У трэцім туры давялося вам працаваць з пакункамі фразеалагізмаў, развязваць іх. Гэта не вельмі проста рабіць, таму што тут усё заблытана, але вам удалося справіцца годна. Зрабілі толькі ўсяго па адной памылачцы. Ксенія і Сафія цяпер ужо ведаюць, што заткнуць за пояс – гэта перамагчы, а Кірыл і Арсеній уже ведаюць, што дрымаць у шапку – гэта марудзіць. Чацвёрты тур, дзе трэба было растлумачыць з'явы малюнкаў і прадмету сваімі словамі, ён заўсёды ў нас самы вясёлы. Я нават сам не разумею, як вы разумееце адзін аднаго, але вам гэта удаецца. Малайцы. Будзем рухацца далей, пачувайцеся смялей. Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 до 10 залежыць ад колькасці спроб. Дарэчы, шаноўныя ўдзельнікі, у гэтым конкурсе можна скарыстаць маю падказку, але каштаваць яна вам будзе мінус 10 балаў. На гэты момант у нас нічыя, і я прапаную спачатку дзяўчатам паслухаць вершаваныя радкі. Калі марнею ад нягод і сэрцу цесна, я ўспамінаю радавод і продкаў песні. Яны ідуць за годам год з мячом і з плугам. О мой нязводны род, ён моцны духам. Дзяўчаты, прагучалі радкі, і зараз вам трэба вызначыць, хто іх напісаў. Мікола Сурначоў, Максім Богданович, Янка Купала ці Алесь Пісьмянкоў. Ты думаешь, што гэта Максім Богданович? Не знаю. Я думаю, што гэта Олесь Письменков? наверное, або давай Олесь Пісьмянкоў. Ну, давай попробуем. Дзяўчаты падрыхтаваліся, параіліся, дамовіліся. Ваш адказ. Гэтыя радкі напісаў Олесь Пісьмянкоў. з першага разу. Гэта і інтуіцыя, і здагадка, і адначасова веды. Верш продкі. Алесь Пісьмянкоў. Хлопцы, выпрабаванне для вас. Увага! Ніколі не ехаць хлапцу маладому да блізкага гаю, да роднага дому. Над ім асыпаюцца слуцкія краскі. Абсмалены колас схіліўся да казкі. Скажыце, калі ласка, а вам гэтыя радкі знаёмыя? Да. Знаёмыя, Кірыл. Вы таксама вывучалі гэты верш? Не, читали. 4 партрэты 4 аўтараў прапаноўваюцца. Мікола Сурначоў, Максім Богданович, Янка Купала і Рыгор Барадулін. А вам трэба вызначыць, хто напісаў радкі. Максим Богданович. Мне кажется, Микола Сурачоў. Нет, не Микола Сурачоў, точно. Хлопцы, ваш адказ. Мы вырашылі Микола Сурачоў. Гэта правільны адказ з першага раза. Вось бачыце, як трэба настойваць на сваім, Арсеній. І сапраўды, Мікола Сурначоў напісаў верш у стоптаным жыце. Цудоўна. Яшчэ адно выпрабаванне празаічнае, дзяўчаты, для вас урывак з прозы.
Кажуць, з таго часу Белая Русь і празываецца белай. Ад лебедзінага апярэння стала белай вопратка ў яе людзей. А кажуць і другое, быццам таму яна белая, што пад татарамі не пабыла. А калі мне веры не даеце, адшукайце самі ля Галушаўскага возера мясцовасць Лебядзіны скіт. Мо тагды самі ўпэўніцеся, як калісьці мой дзед, з слоў якога я і апавядаю вам гэта. Трубяць лебедзі на балотах. Дзяўчаты адна на адну паглядзелі, паслухалі ўрывак і варыянты. Янка Маур, Якуб Колас, Уладзімір Караткевіч ці Францішак Багушевіч. І ў падказку вам вось такая назва «Лебядзіны скіт». Штосьці знаёмае? Да. Знаёмае? Дакладна ведаеце, хто напісаў? Владимир Короткевич. Гэта дакладна? Мне прымаць гэты адказ? Да. Так, Уладзімір Караткевіч. Гэта быў твор «Лебядзіны скіт» Уладзіміра Караткевіча. Давайте пацікавімся, які ўрывак дастанецца вам. Вы, вядома, чулі гэтае імя. Пэўна, ведаеце чорную пантэру, прыяцельку Маўглі. Але цяпер гутарка будзе ісці хоць і пра дальнюю сваячку, але ўсё ж такі не пра пантэру, а пра кошку. Звычайную кошку, толькі, вядома, чорную і мусіць не менш разумную, як тая Багіра. Трапіла яна да нас самым незвычайным чынам. Давайте паглядзім. Янка Маур, Якуб Колас, Кандрат Крапіва, Францішак Багушевіч. Магчыма, хтосьці з гэтых аўтараў напісаў апавяданне ці аповесць. Калі ласка, вашы меркаванні. Я дакладна ведаю, што это напісаў Янка Маур. Дакладна ведаеш. Згодны, Кірыл, правільны адказ, малайчына, цудоўныя дзеці. З першых секунд Арсеній ведаў, і, дарэчы, Кірыл быў з ім згодны, што гэта ўрывак з апавядання Багіра, а напісаў гэта апавяданне Янка Маур. Ну што тут сказаць? Дзеці так добра вучацца і так добра гуляюць, што ім удаецца захоўваць нічыю нават пасля 5-го конкурсу. 335. 335. У фінальным этапе гульні вам спатрэбяцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вамі зараз з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Памятайце, дыграфы «дж» і «дз» займаюць 2 клетачкі. Шаноўныя гульцы, давайте даведаемся умовы конкурсу. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. У гэтым конкурсе ёсць падбор. Калі так атрымаецца, што каманда націсне кнопку і дасць неправільны адказ, у другой каманды будзе шанс паспрабаваць і адказаць. Аднак трэба гэта рабіць хутка, і балаў мы налічым 5. Вось тая крыжаванка, якую мы будзем запаўняць адказамі. Пытанні простыя, кароткія. Увага! Так называецца аповесць Кузьмы Чорнага. Дзяўчаты першыя, Ксенія і Сафія. Настечка. Гэта правільны адказ, малайчынка. Падтыннік без півоня. Гэта... Кветки. І зноў Ксенія і Сафія, правільны адказ. Падбярыце антонім да слова «можна». І зноў Ксенія і Сафія, калі ласка. Нельга. Да. Вы маеце рацыю, дзяўчаты. Па-руску делать, па-беларуску, калі ласка, Арсеній Кірылу голас. Рабіць. Правильно, малайцы. Працягніце прыказку. У нагах праўды Арсеній і Кірыл. Няма. Правильно. Такое няпростае пытанне, на мой погляд. Аднак, магчыма, вучні 7-го класа знаюць гэта дакладна. Сталіца роду Радзівілаў. Сафія і Ксенія. Гэта не свіж.
Дакладна! Цудоўна! Працягніце прыказку. Дзе шчырая праца, там густа, а дзе лянота, там... І першымі былі Арсеній і Кірыл. Дзе шчырая праца, там густа, а дзе лянота, там... Пусто. Малайцы! Малыя населеныя пункты, вёска і дзяўчаты. Сяло. Ваша праўда. Па-руску рамашка, а па-беларуску? Кірыл і Арсеній, дамаўляйцеся. Гэта грамонак. Малайцы, хлопцы, падтрымліваю вас. У жлобіне працуе металургічны Арсеній і Кірыл. Завод. Яшчэ раз вам апладысменты. Лапці, пантуфлі, боты – гэта дзяўчаты Сафія і Ксенія. Абутак. Ай да дзяўчаты! І апошняе слова, доўгае слова. Захаваць у памяці – гэта значыць... Арсеній і Кірыл. Запомніць. Малайчына! Вось і ўсё, дарагія сябры. Наша гульня завершана і не заўважылі, як яна праляцела. Але перад тым, як канчаткова падвесці вынікі, некалькі слоў пра два апошнія конкурсы. Угадаць аўтара прапанаваных цытат заўсёды няпроста. Тут патрэбны і веды, і інтуіцыя, і ўдача. Але сёння ў вас спрацавалі веды. Усё адгадалі ад першага разу. Малайцы! А крыжаванка заўсёды прыляцела імгненна, як маланка. Вы тут ні разу не памыліліся. А цяпер эксперту думай, як разабрацца з тымі жменькамі. Мае сімпатыі сёння на баку і адной, і другой каманды. Вы гулялі вельмі роўна, уразілі і дзяўчаткі, уразілі і хлопцы. Таму маё рашэнне такое: па 15 балаў кожнай камандзе. Малайцы, дзякуй за цудоўную гульню. Телегульня сваімі словамі завяршаецца. І сёння у нас такая рэдкая нічыя. 410 Сафія, Ксенія, 410 Арсеній, Кірыл. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Падчас віктарыны вам не давядзецца давіць вуха і драмаць у шапку, а вось не спускаць вока з сапернікаў абавязкова. Гаварыце і пішыце без памылак сваімі словамі. З вами была Алена Трацэнка. Да наступнай сустрэчы. Мне гульня вельмі спадабалась. Мы чакалі перамогі, но тут нечакана получилася нічыя. Гуляць спадабалася, але дзяўчынкі вельмі моцныя сапернікі. Я вельмі рада, што паўдзельнічала ў гэтай віктарыне. Мне было вельмі цікава іграць у гэту ігру. Мне вельмі спадабаўся 4-й тур. Я думала, што мы пераможам, але здарылася нічыя. Мы ўсе сябры, мы ўсе з адной школы. І цудоўна, што такой вынік.